пра галоўную пагрозу беларускай эканоміцы. І гэта вядома, не каларадскі жук, бо фітафтора, што пагражае бульбе. Ні санкцыі, ні радыяцыя. Нават не самы буйны спецыяліст ва ўсіх пытаннях, ад міжнародных адносінаў да балет. Ну вы ўсе яго ведаеце. Галоўная пагроза беларускай эканоміцы – гэта Расія, дзе ўжо дзяржаўныя прапуцінскія эканамісты ўключылі сігнал трывогі. Што ж там адбываецца? Но галоўная праблема – гэта дзірка ў бюджэце. І санкцыі спрацавалі. І самае галоўнае – ваенныя выдаткі цягнуць расійскую эканоміку ў балота. І перш за ўсё гэта праяўляецца ў памеры дэфіцыту дзяржаўнага бюджэту. Калі некаму здаецца, што ў Расіі грошы льюцца ручаём, то гэта не так. Планавалі яны дзірку на 15 мільярдаў долараў. Пасля, у канцы вясны перагледзелі прагноз у 4 разы да 60 мільярдаў долараў. А гэта ўжо 3% ВУП. Крытычна шмат. У выніку станам на жнівень ужо 80 мільярдаў долараў. Дзірка велічынёю з беларускую эканоміку. І гэта толькі дзірка. Расія, як некалі СССР, парвецца менавіта ў выніку ваенных выдаткаў.